само вызваленне, калі вот яно уже наступило там для мяне, то оно, зразумела, было вельмі нечакана. Мы не ведалі, што прыехалі амерыканцы, што прыехала амерыканская дэлегацыя, што першы дзень ужо прайшлі перамовы, мы не ведалі нічога. Для нас это быў звычайны такі будзённы дзень. Вось, і калі ў 4 гадзіны ранку мяне разбудзілі, сказалі забірай рэчы і павялі на дагляд, вось, то стала зразумела, што, мабыць, гэта яно. Вось, хаця, зноў жа ж, пакуль ты ўжо канчаткова не апынешся на свабодзе, у нашых умовах вельмі рана радавацца. Маглі этапаваць другую калонію, маглі этапаваць куды-небудзь у Менск, які-небудзь там адстойнік, там, не ведаю, Менская СІЗА, яшчэ куды там, трымаць там нейкі час. Тут самыя розныя варыянты маглі быць, таму, ведаючы, што шансы вялікія ёсць у шпікі апынуцца на волі, пакуль мы не апынуліся каля літоўскай мяжы, я веры не даваў. Ну і толькі калі ўжо перасяклі беларуска-літоўскую мяжу, стала зразумела, што так.